Хіба што можна пачынаць. Прывітанне, мае шаноўныя. Прывітанне, шаноўныя гледачы, ды ўсе іншыя. Менш шаноўныя, больш шаноўныя, карацей кажучы, добрай раніцы вам панядзелка. Як заўсёды, мне трэба толькі яшчэ знайсці будзе свой стрым, каб праверыць усе гэтыя налады і так далей. О, на хоумпэйдж, першы раз у жыцці. Першы раз у жыцці мой стрым з'явіўся ў маім аккаунце на хоумпэйджу. Вы ж бачыце, што гэта дзеецца, божух, на куды мір каціцца. А што гэта будзеце, уявіце сабе толькі на будучыню. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, гэта ўсё жарцікі. Так, я адразу палезу ў налады, каб усё, што трэба мне было адмечана, адсочана, ды зроблена як належыць. Канешне ж, вы трошачкі пачакайце, бо гэта ўсё ж такі справа пільная і нельга яе адкладаць, як вы разумееце. Так, сюды. Это ёсць, меняем на Creative Commons. Тэгі ўсе праставілі. Гэта пачалі, сюды клікнулі, гэта засэвілі, ў кастамізацыю залезлі, птушачку знялі, напісалі сейф і можам пачынаць. Можам пачынаць, добра. Так, чаго яшчэ бракуе? Яшчэ бракуе музыкі. Я сёння хачу з музыкай, бо ўжо колькі прайшло. Даволі даўно, слухайце, даволі даўно не было музыкі на стрыме, мы неяк забыліся трошачкі. Ось так, няхай будзе. Не тое, каб гучна, але не тое, каб ціха. Спадзяюся, вам усё чуваць. Мяне вам чуваць таксама. Вось, хуценька, я так разумею, падцягнецца наш ВРВ. І потым мы працягнем. А пакуль што мы пачынаем гуляць, як заўсёды мы пачынаем з арты, каб трошкі размяць нашыя пальцы, якія з пятніцы не гулялі ў танкі. Мы не гулялі ў танкі, мы затое шпацыравалі па мясцовасцях Белага Стоку. Мы ўсё ж такі правялі неблагія выходныя, шчыра кажучы. Насамрэч, былі то там, то тут. Вось, і было горача. Халера ведае, што гэта з планетай дзеецца, але за апошнія 2 дні было, хіба што ў суботу было 30. Вось, а прывітанне ВРВ, а вось учора. Жывы. Альцгеймер, ён не смяротны, ён нармалёвы. Вось, у мяне тут просто прабач, што неяк заўсёды там з'явіўся праект. Ёсць небяспека, што ён будзе ісці ў нас раніцаю, таму што ён звязаны з брытанцамі. Карацей, паглядзім. Мы яшчэ толькі на падрыхтоўцы, але ўжо актыўна абмяркоўваем усё у працоўных чатах. О, яшчэ і трэці далучыўся. Так, я глядзеў. Сёння калі снедаў, то паглядзеў. Дарэчы, мне спадабалася нават больш, чым у мінулы раз, не ведаю чаму. Ну, маю на ўвазе мінулы раз, гэта мінулае відэа. Вось. Ці ў цябе быў настрой больш вясёлы такі, удалося неяк весела, ведаеш, пагуляць. А можа і так, проста нешта ў мяне змянілася. Маеш на ўвазе поспеху ў гэтым праекце, які абмяркоўваецца зараз? Добра, думаю, будзе там поспех. Куды мы дзенемся ад яго. Адзінае толькі, я не вельмі люблю з брытанцамі працаваць, яны спецыфічныя людзі. Увесь мой досвед паказвае, што трэба самому быць нейкім такім спецыфічным чалавекам, каб адпавядаць іхным гэтым чаканням.
Куди ти їдеш? А ну, вернися. Інший говняк його забрав. А у тебе як виходні пройшли? Бо у меня, коли что, были просто цудоўныя. Мы ездили на озеро 2 дні запар. И один раз мы просто с жонкой поехали. Сами по себе, а у другі раз уже у неделю поехали з усімі дзецьмі. Нават сяброўка была у дочки. Провели, может, там больше за паўдні нават сядзелі там на гэтым озеры. Карацей, было супер. И весело, и корыстно. Никто не был незадоволен, но все были задоволены. Потроху люди приходят, сходят. Чують белорусскую. До речі, тебе ж не бачно. Слухай, у п'ятницю гэта відео і суботу, які були, яны просто стрелили. З выпускников з першого університету, ну добре. Єдине, тільки сподіваюся, вам не було зажарко. И то, что вы там пили, оно вышло нормалево. Без усяляких проблем. Эх. И сюди, и сюди. О, може сюди. Добре, добре. Карацей, відео гэтае стрельнули, асабліва по Т-57, не ведаю чаму, там каля 300 праглядаў было толькі за 2 дні. Вось, але дизлайкаў наляпілі, курва маць. Бывае, да тут увогуле, слухай, я сядзеў, думаў нават, што гэта здарылася ўвогуле такое з аўдыторыяй, а потым ужо да мяне дайшло толькі. Што гэта праз налады Ютуба, то бок у якім бокам выглядае гэта з алгарытмаўскай пункту гледжання, карацей. Я ж пишу сабе, што мова беларуская, гэтак далей, але тэгі ў мяне ангельскую. У гэты час уся сістэма тупа перакладае мае стрымы, ну вось гэтыя тайтлы, гэтак далей, нават калі, наколькі я памятаю добра, яно ж нават перакладае і апісанне да відэа. Вось, такім чынам расеец бачыць на рускай мове увесь мой контент, калі перад тым, як яго клікнуць. Таму клік-трейд у мяне быў там каля 5%, што ли, на пачатку, ці 8%, я ўжо не памятаю. Карацей, даволі высока. Вось, але ўжо потым, калі яны адкрываюць, яны заўважаюць, што нешта не тое. Ну і знаходзіцца там папулярна гэта гульня. Ну так, вельмі папулярна, але мір танкаў. І карацей, вось так шанцуе, што з-за гэтых хібаў, якія маюцца ў кодзе, нікуды тут не стрэляць, якія маюцца ў кодзе, якія вось тупа з пункту гледжання машыны, гэта типа выглядае нармалёва, а вось у жыцці не анігіляе. Адсюль такія траблы. Мяне ўвогуле вельмі здзівіла на першых колькі там гадзіны 4 было, калі паблікавана відэа было, то CS63 відэа набрало больш праглядаў, чым Т-57, і пры гэтым набрало больш дызлайкаў. Адразу, просто са старту. Я такі, што? Ні халера не зразумеў, таму што на Т-57 мне ўдалося набіць менш шкоды. То бок там увесь бой, ён тупо быў просто цікавейшы за пазіцыі. А CS63 і па шкодзе, і па тактыцы ён быў значна лепшы. То бок калі там разглядаць яго як мануал нейкі, то акурат вось на польскім танку ён быў значна лепшы, згуляны. Вось. Рэакцыя іншая зусім. Ну але ўжо потым, калі я зразумеў гэты хіп, то ў такім выпадку добра. Няхай сабе так і будзе, вырашу я.
Стаіць малое, чаго ты тут стаіш? Залетело. Капец. Я чомусь быў упэўнены, што не траплю нават блізка. Бо роскід кашмарны. Так. Я тут яго бачу, што ён тут соваўся. Маецца на ўвазе ELC. Тут ён ламаў гэты плот. Трэба будзе сюды стрэляць у гэтыя шмызы. Паспрабаваць яго тут намацаць. Нема. Так. Можа ён тут у такім разе будзе. Так, у мяне, калі што, апроч працоўных зменаў будуць і, як гэта мовіць, контент змены. Карацей, тое, што паказалі апошнія 2 месяцы стрымінгу, што не зусім гэта заходзіць гледачам, то бок асобныя відэа, у большасці сваёй, яны залятаюць. Так, подсветіш. Чакай яшчэ 15 секунд. Вось, а гэта азначае, што няма сэнсу такія непраглядальныя гульні, як Euro Truck Simulator, ці вось стрым на Цушыма, што мы рабілі на мінулым тыдні. Гэта зусім не цікава людзям. І ім такія гульні цікава проста праглядаць як відэа. Вось, то гэта азначае, што мы іх стрыміць будзем, але значна менш, чым раней. Я лепш паўдня буду страчваць на тое, каб зняць відэа наступнае, ніж стрыміць. То бок, як будзе выглядаць аўторак ці серада. У першую палову дня буду рабіць відэа, потым пераключацца на стрым. То бок, стрым будзе запускацца каля 11 гадзіне. Вось, а ўжо панядзелак, сераду і пятніцу будзем нармалёва стрыміць танкі, таму што часам удаецца зрабіць нармалёвы бой, і таму яго можна выкласць як асобнае відэа, то бок там генерировать контент асабліва і не трэба. Ай-яй-яй, там удыса я будь. У іх хто застаўся? У іх засталося і Waffentrager, і ELC, і Kunstpanzer. Kunstpanzer увогуле ніхто не бачыў яшчэ. Халера, бляха. XMF зараз аддасться. Недзе... Ну ось і ўсё, XMF аддаўся. Трэба, каб удаць толькі і рабіў, што свяціў. Так, як мы тут стаім? Ось так будзе лепш. Так, дзе тут дом гэты? Бля, ну ўсё. Трасер, дзе адсюль? Ну давай сюды кінем. Яшчэ 2 відэа па RDR запісаныя. Добра, вельмі добра. Гэта вельмі прыемна. Прывітанне таму, хто далучаецца, і зразу і адразу сыходзіць. Я все спадзяюся, што калі-нікалі Ян прыйдзе, ці можа Анюта там зойдзе, халера ведае. Але гэта дзіўна, лічыльнік гэтай прыгае на 3 і зноўку на 2.
Слухай, можа гэта не беларуская мова так пужае іх, а арта? Людзі клікаюць такія: ой, бля, на арце гуляю. Пайду адсюль. О! Глядзі, хто заехаў у госці, а мне 14 секунд. Добра. Поражение. Так, давай яшчэ раз, калі што, потым пойдзем далей на наступных танках гуляць. Слухай, яшчэ ж, я ж купіў, так, набыў. Не памятаю, ці ў пятніцу я табе пісаў. Гэты SnowRunner. О, дарэчы, ты напісаў таксама па SnowRunnerу. Дык вось, трэба ж неяк з табой синхронізавацца, каб ты мне распавёў усё пра ўсё, што далей, куды, каму, як наладзіць гэтую супольную гульню. У тебе ўвогуле былі планы па сумеснаму стрыму нейкаму? Я не стрымлю там з тэхнічных прычын. Не пытанне, я маю на ўвазе, каб разам пагуляць на стрыме. Я, можа, не так выказаўся. То бок, мне больш цікавіць, калі ты будзеш, то магчыма. Ну, то бок, запусціць на гульню на дваіх, а стрыміць будзем на гэтым канале, карацей. Калі ты будзеш, то good. Тады з улікам таго, што вось гэты з'явіўся ў мяне праект зараз, я адзінае толькі не магу гарантаваць, што мы гэта зробім на бягучым тыдні, але магчыма хоць зараз. Давай так, у мяне заўтра будзе арганізацыйны збор са сваімі праграмістамі, так? Ну, з камандай, карацей кажучы. І я буду больш ведаць, куды, што і калі. Тым больш заўтра, пасля гэтага збору, мы будзем прымець Еўратрак. І акурат такі заўтра з табой ўжо абмяркуем дэталёва, калі. Ну, то бок гадзіны і гэтак далей. Дзень. Стой на месцы, стой, не шавеліся. Паскуда, паехаў. На. Вось. Нармалёва будзе заўтра абмеркаваць усё дэтальна. О, добра. Але зноўку папярэджу, заўтра стрым будзе пазней. Менавіта з-за таго, што і мід будзе ў мяне, і планы зараз будуць такім чынам складзеныя, што... Куды ты паехаў? Куды? Не! Кобру забяруць. Давайте, хлопцы. Кобру забірай. Сфоткай мяне свае DLC SnowRunner. Іх там было да халеры. Слухай, даволі забаўна выйшла з гэтым набыццём, таму што памятаеш, я табе казаў, што ў мяне бюджэт на гэты месяц не складаецца. Вось, і гэтак далей. Але я ўжо... Ты глядзі на яго, ён збег. Нішто сабе. Давай сюды. Давай. Але ж я паскуда. Боже, я калі на арце гуляю, себе такой сволачу адчуваю. Чувак жа ж ехаў, і ён лічыў, што аддаў увесь барабан, зараз перазараджуся, як надаю усім пасрацца, а тут на, паднасралі яму. У капялюш проста так, на. Купу. Карацей, вяртаючыся да тэмы SnowRunner, я калі набываў, выйшла даволі смешна, таму што
бюджэт у мяне не сыходзіўся і хацелася недзе, ведаеш, так як габрэй добры, недзе зэканоміць. Вось чаму не на SnowRunner, таму я ў тебе пытаўся, ці гульню трэба купляць, ці можна з DLC, як па бюджэту было закладзена, то бок вось усё гэта і набыць. Стой на месцы. І ёсць. Карцей. І тут думаю, ну напэўна я сабе куплю ўсё ж такі просто гульню. Потым мы паехалі там з Анютай на возера і так далей. Вяртаемся ўжо, не ведаю, там праз гадзінаў 5, што ли. Вось, і пасля размоваў з жонкаю я разумею, што мы не тое, каб у бюджэту пісацца, мы там нармалёва так скарбонку ў гэтым месяцы раздербанім, таму што яна хоча вельмі многа, а грошай у нас ўжо няма. Ну і карацей, калі ўжо так, то думаю, трэба ў такім разе купляць нармалёвую гульню, каб потым не адчуваць нейкі недахоп. Тым больш, што ў SnowRunner, калі я добра памятаю, там ажно было 22 пазіцыі, то бок там быў гэты, як яно, гадавіна гэтая, як яна называецца, слухай, геймпас, геймпас там быў. Першая, другая і трэця гадавіна, то бок там ажно 3 геймпасы. І там і мапы нейкія, і тэхніка нейкая, ўсё на свеце. Адзінае толькі ўжо не хапала грашэй на 4-ю гадавіну, то бок была б уся поўная DLC-шная калекцыя. Ну што, Еча, давай, свяці як ніколі ў сваім жыцці. Ну ты, карацей кажучы, набраў поўнае кішэне. Божа, што я раблю? Буду гарэць у пекле. Просто сінім полымем. Сіне-зялёным, я б так мовіў, дакладней. Полная кішэня. Ну, я не ведаю, што там у 4-й было ў гэтым геймпасе. Вот шчыра кажучы, я не глядзеў. Асабліва не аналізаваў, чым там адрозненне, але вось ўсё ж такі гэты ліст, спіс, дакладней казаць, спіс з стыляў, тэхнікі, мапаў і так далей, ён быў там даволі вялікі. Халера, грылязнілі. Ён яшчэ не выйшаў на ўсю, гэта ты пра што? Еча прабіла. І зараз давай я праб'ю. Блядь. Сука, мяне праклянуць гэтыя гульцы. 4 фрагі ўжо. Геймпас, першы рэгіён. Ой, калера, я гэтага не разумею, што за першы. Што за другі рэгіён і так далей. Пуставата. Усё зразумеў. Всё, зараз дайшло да мяне ўжо. Халера, мы перагарнулі гэты бой. Не, тут я не дастану яго. У геймпасе 4 рэгіёны. Добра, я зразумеў, што там поўніцца яшчэ ў ходзе гэтага года, я так разумею, калі не дурань, што яны яшчэ напаўняюць яго контентам. Добра стаў, слухай. Яго тут не бачна, не пракінуць ніяк. Давай, уперад, ну. Там бессенсона 5, 4, все, минус. 2 арты и ПВ-4005. ФВ-ха будзе где? Вось тут павінна быць ФВ. Мне падаецца, яна павінна сюда уже была выкаціцца.
Так і ёсць. Медальку заробім. Слухай, вы... Людзі, вы бачыце гэта? Са мною цяжкі танк у саюз папрасіўся. Халера, гэта калі такое было, каб з артою звязок фармаваць можна было толькі зарадзі медалькі. О, як гэта бе... Да ідзі ты ў сраку, здолбаў. Медалька. О, я майстра браў, ну так, браў же ж. Ужо выйшлі поўнасцю. Слухай, ну яны, канешне, гэтая фірма, яны такія, ну, зажраўшыся, потому што чацвёрты гэты геймпас, ён каштаваў тады, атрымлівалася 130 злотых. 40 баксаў, 30 баксаў. Ну, да халеры, бляха. І там зусім, што ли, паз'язджалі з глузду. Вось толькі за чацвёрты сезон, а усе 3 сезоны разам з гульнёй ён каштаваў там 170-180 злотых. То бок, што? Навошта так рабіць? Гэта такая коштавая палітыка ў кампаніі дурная, ці што? Я вось з табой затрындзеўся, ведаеш, я забыў рэзервы падрубіць. Мы артою гэтую будзем катаць сотню гадоў, пакуль пракачаем. Ён заўжды так каштуе на пачатку. А, ты маеш на ўвазе проста гэты геймпас. Ясна, ясна. Ну, карацей, я так разумею, гэта толькі для фанатаў, так? Бо яны чакаюць гэтыя геймпасы і гатовыя аддаць гэтыя $30 за DLC. Ну. У першы тыдзень, то там ёсць зніжка. Адразу відаць, хто тут фанат з нас двух. Канкевич едзе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бесплатно проехал. Ой, тут я не хочу выходить, бо 2 арты нават. Ажно 2 арты тут. И надаете бубен. Я люблю перекинуть. Угу. Да, что треба будет перекинуть на это, на кумулі. Што, але потым ты год сидзіш у новыя рэгіёны, катаеш без галаўніка. Еге, вось ён там стаіць. Было подружанне Артура. Такое сабе, не майго кшталту гэтая дзеўчына, слухай. Да иди ты в сраку, ну гульня, ну блядь. 4 стрелы усі мимо, ну. Ой, НЛД. Ой, холера, бляха. Ты з кулю взявся.
паскудник. І вже Ганкевича приїхав. Що прикриття у нас тут зовсім не було. Your name. Tell me how you're feeling. Since you got me out in the open. Так, восьмерки, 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 все восьмерки. Але у меня шляпа такая на голове. Его будет стоять, по спинах накидывать. Так, двое поехало вниз, это добре. Стой, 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 стой! Ой-ой-ой, ну як так, ну, долбаный танк. Ну, а где стоят тут? Один есть. Елка, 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 одеть. Его не выходит. Не выходит. А Єлка занадто вже любопитна. Зараз отримає знов по голові. Нема нікого. А тут. Так само. Ой, а ландшафт говно здесь.
Баевик перемог. Жалко. Я лишу, что там будет злив, да можно будет... О, дорога. Поспробуешь его снять, не? Поехал. Просто поехал. Ну ладно. Ну что, хлопцы, приймайте подарунки. А что за альфою такое? 280, 280, 280. А чому не 300? Мне ж 300. 300. Что холера з этой гульню не так, а? Пролетела. А тут... Пролетела. Все пролетело. Все мимо. Трапил. Хе-хе. Там 100% номад был. Ось зараз мимо. Подалося, мовчимо ні. Я ще раз. А, ось зараз бачу. Всплеск. Мовчимо все ж таки трапив другий раз. Угу. Мінус. А вон тайп. Ты паскуда. Ты погляди на его. We lost them. They've damaged our track. Давай, давай, выходь. Отримав. Аж на гроші з кишені посипались, так? Next time, I will be back and stronger than ever. Ой, який шансовний пацан. Ну, там Бурасик уже едет ему в спину. Привітання усім, хто долучається. Особливо тим, хто ставить подобайки. Так. ELC, номад і так далі. Треба їхати.
Нема чого стоять. О, глядишь ты. Уловы нават. И зноў кальпа не полетела. Нешта у меня в этой гульні, бляха, не ляціць нічога. Ну ты паглядзі на яго. We shall find another target. Нас абяцаюць шторм, дажджу няма, але вецер уже такі. А у нас, слухай, 3 дні запар. 3 дні запар. У вас будзе шторм, і ні халеры не было. А калі ўжо ехалі сёння раніцай, хіба што па ўсёй Польшчы, там штормы па заходняму гэтай часціне краіны. І нават па Прыморскай. А у нас ні халеры нават блізка няма. І ўсё роўна жарко, слухай. Сонца няма, так, усё у хмарах, але жарко, каля 30. Ой, чакай. Пропусціў, дзе там гэта Т-57 Heavy. А ты напрыканцы стрыму альбо пасля можам паспрабаваць SnowRunner? Так чаму не, слухай. Давай мы ў такім разе пастрымім. Колькі трэба па часу? Пагане, давай так. Каб хоць трошкі разабрацца ў SnowRunner. Гадзіны хопіць, а можа і меней, ці не? Таму што я хацеў стрыміць сёння да... Добра, калі так, давай у палове першай. І там 50 хвілінаў нам хіба што павінна хапіць. Крацей, паўтары гадзіны танкаў і потым пераключымся на SnowRunner. Так, ЦС-ка з 8-ками. О, так. Не, я поеду налево на гору. Мне ж трэба было, калі што, CS-ку ўжо скончыць, калі я не памыляюсь, у мяне там усё пракачанае. Трэба яшчэ раз паглядзець. Падаецца мне, мы на мінулым тыдні ўжо скончылі пракачку гэтых дадатковых скілоў на ім. Добры танк. Мне падабаецца, калі што. Адзінае толькі не хапае чамусьці агляду. Трэба будзе паглядзець нейкіх дасведчаных стрымераў, якую тут трэба абсталяванне паставіць, каб агляд быў больш-менш якасны. А за мною толькі шапатак. І гэта кепска. Толькі я і шапатак. Ай-яй-яй. І што мы тут удвоіх зробім? Блайнды ўжо паляцелі. І ногу зламаў. Давай, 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 давай. Перанабівайся, дзве. На яшчэ. Куды?
Валера, маневры просто от богу. На тобі. Рыска, бляха, ось гэта танк. Дзе ён тут быў? Ён вось тут быў. Міма. Зараз бабэхамі будзем блайндзіць. Міма. Все далеко. Ай-яй-яй-яй, пропустил. Ну як так? Ось я на старость. Так. Стоить, блайндить по мне, поглядишь ты. Я в прошлом году купил себе вентилятор. Ну, вересні. Головне, каб учасно було. Так. Коли учас, яно потрібно, особливо у вересні. За полкошту. Ти, я гляжу, ще більше габрей, ніж я. Тамак, ти усе лето покутував від гэтай спеки. А у вересні вже дочекався полови кошту. Ён тут повинен быть снеди. Не, все мимо летит. А вось ты мой родненький. Треба запомнить, он вось тут стоит. А ну, стой на месте, не ворушися. Давай. 3, 2, 1. Ай. Захутка його. І зараз я гляжу на гэты вентилятор по кошту X3 і успамінаю, што я купіў 20 евро. Ну гэта ж прыемнасць, ну вельмі прыемна, калі ты маеш нешта за паўкошту ці нават за менш. І потым глядзеш, я ўвогуле так сабе машыну купляў тут у Польшчы. Знайшоў, ведаеш дзе, пад чэшскай мяжою. Далёка было, халера, вельмі далёка. Я ехаў на цягніку, чтоб табе не стрындзець, 12 гадзінаў. Але, курва, яно таго каштавала. Да і куды ты паляцела, ну ёб твою мать. Вось, таму што купіў машыну, колькі потым па шашы я ляцеў уже да хаты, за амаль што 7 гадзінаў даехаў да хаты. Крацей, адвёз яе на дыягностику да мясцовага беларуса, які адкрыў тут сервіс знаёмы. Вось, і крацей, усё паглядзелі, было ўсё добра. Вось, і калі што, купіў я яе за 1,5 цаны, ніжэй. То бок гэта колькі у адсотках? Не на палову ніжэй, мінус 25% будзе, так, ось 30. Бо калі нават ставіў на гэты дзяржаўны улік, у мяне яшчэ пыталі разоў 10, напэўна, чаму такая нізкая цана была на машыну. Міма. Але затое сёння кожны раз, калі садзішся ў гэту машыну, там трошки аддаў на тое, каб яна была амаль што новая, і ўсё. І такая асалода мяне ахоплівае, ты нават сабе не ўяўляеш.
Так, супраць ліса. Дапамажы. Дапамажы супраць ліса паехаць. Ну что такое? Ну лис. Да бляха-муха. Да что ты кажешь? Так, трэба у спину заязджаць гэтаму ТС5 і Т-77. Я... Ой, ремка на КД. Я дурень. Эх ты, холера, просветил. Ой-ой-ой-ой-ой. Ха-ха-ха! Паскуда боцана, як ты мне знушаешь тут, а? Говно итальянское. І зноў не прабілі яго. Ты паглядзі на гэта. Пёс ды ліс, два сябры любой дзёўчыны. Бляха, крыўдна, ну не прабіў яго. Гульня. Паскудства. Чакай, я там здымаў гэтую. Ікса на гэтым. Так, зняў. Так, а по CS у нас што? У нас хіба што ўсё. Мадэрнізацыя. Так, вся зроблена. Нам бы знайсці нейкі танк на замену яму. Калі не памыляюся, ёсць у меня ТТ. Так, ёсць РТ, ёсць ПТ. У мяне ЛТ нема, например, кажется. Вось чаго бракуе. Ой, у меня был колесник же, ж точно. Дакладна, дакладна гэта і было. Так, что по немцах? По немцах, як ПЗС-100, Панцеркопфаген, Е-50М, это все не то. Советы не хочу, надоели. Паттон. Паттон, паттон, паттон. Кажется, неблагим. Что там у Першинга? Добре. Добре, добре, добре. Нехай буде.
Так, что у нас по пушках? 1756, 1756. Нехай стоїть гэта. Потім докачаємося до гэтай. Там пробіццё... А, 160. Ну, нехай, нехай. Сталёваем. Сталёваем. А что гэта такое? Фугасница нейкая. Так, абсталяванне. Насылальник. Стабилизатор есть. Так, недзе так выгляд. Штось цікаве. Не. Мандаринки будуть. Так, сюди, як заўсёды, бомжарынкі, бомжааптэчкі. Готовы? Не готовы. Сколько у меня девчин? Раз, два, три, 4, 5, 6. Пойдзе. О, оленяшка. Нехай буде. Олет бюже. Ухура. Няхай будзе ухура, чаму не. Нейкая невядомая яшчэ. Так, што яна можа? Гэта можа... Гэта ці гэта, гэта ці гэта. Настаўніца легка будзе. І так. Злопамятным. Так, і... Ремонт. Екіпаж, як у Ізраїлі. Ну, там був випадок, коли жіночий екіпаж Мірка видав усім бубен. Так, пірохоп. Не, ремонт нехай буде. Штось я не разумею, дзе гэтая дзяўчына? Вось гэта? О, что-то я запутался зусім тут. Так, интуиция лепей, так, и ремонт. Так, усё, настолькі адзіная вось гэтая дзяўчына, ремонту не маем. Ну и халера з ім. Поехали. О, хіба што нас ужо трохі больш. 4 гледачы, прывітанне ўсім. Дзякуй, што далучаецеся. А асабліва дзякую вам, шчырая дзякуй за падабаечкі. Было б неблаго яшчэ і пазнаёміцца, калі не як гэта, вы не сціплыя людзі, вось так лепей казаць. То калі ласачка, напішыце нешта ў чатик.
Калі што, мы едзем вось сюды на гару, будзем вставаць і глядзець, як нашы тупыя ЛТ не паехалі свяціць гэтую зялёнку. Паглядзіце, вось толькі зараз прачнулася LC. О, боже, якія кончаны. Так, гэтае дрэва ёсць. Каб яшчэ елку гэтую зламаць. Удалося. Оу, прывітанне. Прикольны нік, чы. Гэта... Слухай, ты нешта... Не ведаеш, я што не нагадвае? Ён нагадвае гэтую гульню, якую моя дачка гуляе. Як яе? Анімешная, чакай. Там яшчэ галоўная гераіня такая, ну, паплечнік. Чычаць нейк, так я її називаю. Не. Чинозес. Эх. Стерваха подставился, я не трапил. Поглядите на Лінкса, что ён робіць. О, что робяць гэтыя іспанцы. Ой, якая трапнасць. Ох, якая трапнасць. Зусім ніякая. Ай-яй-яй. Что я купил? Вертуха, бляха. Да залятай ты, калі ласка, ну. Ёсць. Першае траплянне, віншую сам сабе. Нарэшце гэтае. Хацеў сказаць кончанае гаўно, але ж. Тартилья, ёб твою мать. А дзе гэта? Давай еще раз, поверни голову. Ну. Ай, умница. Ай, умница какая, а? Разумница просто. Под погон башни кидать. Ага, ты бачиш, як ляціць на гэтым танку? Ось тут он. Ось тут, ось. Треба сюди зміститися. От чим я засвячу. Зрабіць трошки. Эй, ладно, поехали. Что тут еще гублять? Хотя б так. Ніяк, карацей. Поехали на Одесі. Бо тут уже яны перемогли. Елсі подъехал зусім близко. Так, гэта можно снять, гэта заставить.
Десятки, восьмерки. Тут можно и супер тяжких танков поехать, коли что. Что у нас? Ну, по 2 только тяжких танка. Але у нас трапность стрелу говном. Мы коли будем по центру, не по центру, по левому краю працаваць, то нічога не набьем. Поехали налево. Будем пушить. They act like this whole map's their territory. What do you say we remind them whose turf this is? А кто со мною? Хлопцы, поехали налево. М41 едзе, БЗ едзе. О, Хары едзе, добра. Мне гэта хопіць. Добра, у 5 танках гэта вельмі добра. Бурасик ужо атрымаў па пысе. Хе-хе. Так, там Лора, М48 і Бураск. Бураска, калі што, лепей было б зняць. Але адзінае, толькі не ведаю, хто ў іх тут на гары стаіць. Ну, хлопча, пусці. Ось так, да, давай домінаваць. Ты і я. Тихо, тихо. Ты на што гэтак робіш, а? Та бля, ну гульня. Juice box bid it. Sorry, blow. Рикошет. Мне зараз лайка кончится. Кобра у борт, рикошет. Просто немагчымае нешта. Патон, здоров. На. Вось гэты хлопец гуляць умее, калі што. Калі ён мне прабіў тут 2 разы. Эх. Давай мы тебе поспробуем снять. Поспробовали, але не атрымалось. All right, fun's over. Back at it. Адкуль у мяне гэтыя дадатковыя эфекты? Я іх здымаў, калі што. Give it to 'em proper. No coming back from that. Дзе ебача ебаныя налады гэтыя? Wear it like a disguise. I come around with the perfect alibi. Гэта хіба што зноў NVIDIA, калі абнавілася, яна зноў не ўсталявала свае аптымальныя грыбаныя налады. Getting younger feels like chasing a star up and down in the Якасць, якасць, дальнасць, дэталізацыя. Доп эфекты. Ну так і ёсць. Так і ёсць. Это ладно. Ось так. Ну як так можна? Ну я ж рабіў усё інакш. Чакай, а дзе наша гэта першын ці як яго? 8. Давай усну ранер. Рано яшчэ. Чакай. Дай мне хаця б зоркі зняць. Я ўжо маўчу пра тое, каб паафарміць трошки, то бачыш, у мяне ўжо 1 300 000 засталося всего. Я як бомж, разумееш?
У мерках гэтай гульні мільён гэта ні аб чым. Гэта ўзровень нават не у прыбіральшчыцы. Праз гадзіну ў сноўранер пойдзем, так. Васьмёркі, паўсюль васьмёркі. Ёсць адна вельмі старая тактыка, галактыка. Паспрабуем рэалізаваць. Гэта ёсць на мапе, добра. Копля со своими тактиками. Приехал, бляха, задоминовал, проверяй. Елсі, каб добра зразумець, ці працуе твоє... Блять. Добре, яшчэ раз прокатіся так. Блять. Привітання, Анюта, привітання. Рада, что зайшла. Ну, зняв, да. Тактика працює. Раю усім. I'ma cock my nine. Mother. I'ma cock my nine. Ой, десятки. Ай-яй-яй, тяжко буде. Ніхто ў цэнтр не едзе. І Е50 таксама. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Гэта кепска. Сто 21. А, ну, добре. Можеш яшчэ ўзяць. Я убачу, кого тут ці не. Ну, трошки додалося яшчэ гледачоў, я бачу. А ты, Анюта, зайшла тому, што кніжку не ўзяла з сабой, як заўсёды?
Рэйна Чаронта захацеў паехаць на гару. Вось гэта нумар, і ён заехаў. Да. Дзе там стандарт? Что, а фаза не выйдзе? Да ну, едь. Блядь, яшчэ прабіваць, ну, зноўку ў борт. Ой, штосьці сёння не тое. Кобру ў борт не прабіваю. Гэтага ў фазу ў борт не прабіваю. Як жыць, што рабіць? Не планавала чытаць сёння. А, так, я забыўся на твайго шэфа. Што ён жа ж прыехаў учора ці пазаўчора. Учора. Хлопцы, выходзьце, падстаўляйцеся, ну, што вы гуляеце так сейвова? Навошта? Каму гэта патрэбна? Ага, вось ён. А вось і стандарт едзе, ну. Давай, выходь. Кыс. Як тебе там? Выходь. Слухайте, а мне падаецца, мне трэба адсюль з'ехаць. Ведаеце чаму? Не таму, што стандарт прыехаў, не. Таму што нашы за маяком прайгралі. Будем становиться сюды. Ну, не так, конечно, мы будем становиться. Ну, куда ты там зачепился? За что? Угу. Тут у яго хмызи ёсць. Опс, не чакаў. А мы тут прыехалі табе. Да, блядь, заенчылі. А ўжо няма каму адкідваць было, ўсіх пакраілі. На жаль, трэба было страляць. Нешта я не заўважыў адразу. Шлапатэх усіх збілі. Першын перамог. Добра. Што у нас засталося? Толькі з Удэса зняць гэтую ікса.
БРВ, а є питання до тебе по SnowRunner? Бо я як бачу, ти гуляєш з клави миш. Там з геймпада варта гуляти і не треба увогуле займатися гэтым. Усе десятки. Калі што, мы поедем у хмызы. Ось сюди. Навпрост. Спочатку за корабель, а потім будемо там притискати. Time to get moving, lads. Тест ЛТ поїхав. Чому? А чому не гэта? Дзіўныя хлопцы, ну добра. Ёсць траплянне. Посвяціў. Добра, супер. Малайчына. Ну что, почакаем кого-нибудь тут? Другий мінус. Добре. Я благо гуляю, то столтай наш. Вельми якосно все зробив. Solid blow. Добре, поїхали сюди, поспробуємо. Give it to him proper. Nice. Have it, mate. Вилетів, хлопче. Що, хто це? 40.05? Та блін, ну все зелене, алло, гульня. Дай доїсти. Він же такий солоденький. Не, гульня каже, діл сраку. На що тобі гэта уроній? Solid blow. Come on. Hit him like that. Ой, хз, не спробував ніколи, я просто не ведаю комбінацію клавіш на геймпаді. І воно там підказується, звичайно, але добре. І, бо я по твоїм геймплеї бачу, що і на клавіатурі змушу нормальово виглядаю все того. You proper belted it. Ой-ой-ой-ой. Як їх команда покутує з той нагоди, що маус вилетів. This ain't a tickle party. Give it to Гэта him proper. апошні падкалібер, калі што. Нарешті. Jingle their bells. Давай, хутчэй перезараджайся. Трэба ехаць. Solid blow. Не шанцую табе, хлопче, другі раз уже не трапляеш. Call it early retirement. Цент, ти наступний. Готуй свою сраку. Nice. Have it, mate. Thought you could hide, did ya? Not on my watch. I decided to spare him. The tracks have been proper totaled. Так, батшат. Да, ну на що ти дякуєш мені? Що не бачиш, що тут діється? Скільки ви їх говна, откуль? Позакидували навпрост. Ти jeszcze сюди їдеш, слухай, мені тут небезпечно з тобою бути побач. Чекай, ай-яй-яй.
Зводжуся, стой на місці. Є трапляння. Не полетело, ну. Каб не маўся, увогуле б нічога не страляў бы. Гэта была як заўстаўка ў Мелказёрова пра анальны секс. 8 гледачоў, што? Мы набліжаемся да рэкорду. Прывітанне, шаноўныя. Прывітанне ўсім, хто далучаецца. На ўсялякі выпадак нагадаю, што рэкорд у нас усяго 9 гледачоў. Таму было б няблага, каб пабіць сёння. А чаму б не? Панядзелак усё ж такі. Добра, нарэшце мы іксы гэтыя знялі. Можна, як кажуць, ісці адпачываць. Пойдзем фарміць на МБТ. Так, абсталяванне. Не, няхай састаецца тым самым. Дзе мой любімы АМБТ? Хадзі сюды. Паехалі трошкі грошай зарабляць. 1 352 000. Добра. Зробім кропачку, паглядзім, колькі будзе ў канцы. Праз 1 гадзіну. Трошкі меншы. ВРВ-ныя. Давайте падабайкі. Калі што, ставце падабайкі, чаму не? Чым яшчэ займацца на стрымах? Толькі-то падабайкі ставіць. Спужаюцца, разбягуцца. Я іх не прашу пісаць, дзе яны працуюць і кім яны з'яўляюцца. Як гэта было адзін раз на мінулым тыдні. Калі што, я просто дадам трохі дэталяў. Вы ведаеце, што было, калі не ведаеце. Можа, вы з Украіны ці дзе-небудзь яшчэ. Што ў 2020 годзе у нас былі пратэсты, такога кшталту каналы, яны вельмі часта прызнаюцца экстрэмісцкімі. З тэрыторыі Беларусі, канешне ж, маецца на ўвазе. А таму гэта небяспечна падпісвацца, лайкаць і гэтак далей гэткія каналы. Вось, і менавіта аб гэтым кажа Аня зараз, што яны пужаюцца. О, прывітанне, Дмітрый. Прывітанне. Адэсе таксама прывітанне вялікае. Нас тут, калі што, няшмат, але, як кажуць, раз няшмат, то мы мацнейшыя. Вітанкі мужным та вясёлым адэсітам. Нехта глядзіць у хмызах у іх тут. Так, у нас Лінкс ад'ехаў, лічы. Шэрыдан таксама. Гэта кепска. О, і глядзі, герой які. Неспадзяванка так выйшла. Нічога, бывае. А мы пакуль трошашкі сюды. На. Давай яшчэ раз. Нешта не паляцела. Кажуць, іх нехта на цэнтр, так? Давайте паглядзім. Не, нема. Удэс, ты не правы, тут нікога нема.
Поехали. Requesting support. Такое адчуванне, нібы ў іх увогуле вось у гэтай вобласці ніхто не гуляе. А ну-ка проверим. Ага. Добре, добре. Але сапраўды іх тут нікога нема. Ну што, яшчэ трошки блайнду. Ёсць 200. Блять, твою мать, ты, паскудник, выходь сюда. Добре. Thanks a lot. А у іх там кобра засталася, треба ніяк її висвіціти. Ось яна. Не чапай мене, не чапай. Я не смачный. Ну бывает трошки, ну бывает, что ты зробишь. Супер. Зажили. Просто зажили. Панцерваген тікає отсюль. Не трапив. О, так, там шар-футюр стає. І хто яшчэ не бачу другого? Давай, я тебе прикрию. Moving to support you. Ну? Ось тут стоїть. Не полетело, бля. Так, это Скорпион, добре. Едем на його просто. Да куди я летіть? Ой-ой-ой, ты выходишь небеспечно. Ось тут я повинен. Там гриль, целый гриль стоит. Отдай, отдай мышку. Ось тут. И он ось тут уже. Is this life? Is this life a life worth living? 'Cause I don't have the will in me to stand. Is this place a sight worth seeing? 'Cause I don't have the strength in me to land. And the sun sets Я нешта подвис. Что робить на гэтай мапе на ЛТМ? Пасля перараблення халеры его ведем. how
Ну, что ты? Ось усе здзекуюцца над маленькімі, ну. Я ж нікога не чапаю пакуль што. Просто бяжы. Ну так, трэба было выйсці гэтым членам каманды танкавай, каб патолкнуць гэты танк. Там Кромвель, ТВП, ХМТВ ёсць унізе. Унізе ёсць, так? Тут яго... О. Да. Попаў, правярай, як кажуць. У іх кароў унізе. І нікога, слухайце, нікога на гэтым фланзе няма. Настырная у нас ЛТшка была, покуль не сдохла, не отъехала. Вначале обижают маленьких, а потом елочка Это закон. Это, ведаешь, як закон Мёрфі ёсць, так з гэтымі елками та сама. Так і ёсць. Спасадку яны табе крыўдзяць, а потым скарджацца на тое, што няма свету. МТВ, чакай, зараз зводжуся. На. Ой, ой. Гэта не ЛТ, гэта ПТ. Так, зараз 15 секунд. Пік поехал за трошки раней. 10. Я б вось гэтага хлопца ўсё ж таки збіў. О, усе далёка. Так, АМХ 1357. Не, мы яго не заб'ем, але вось стерву можна. Давай, Лео, ты разминируешь усіх. Давай, давай, давай. Не будь такі стіплий. О, подпал нарешті. Добре накинув. Ну, я ж кажу, гэта не ЛТ, гэта ПТ сапраўднае было. Хіба што ўпершыню ў жыцці яно так накидвае. Каб цэлы барабан, 3 з 3. Ды на такой адлегласці яшчэ. О, глядзі, а што ён тут робіць? Эх.
Так, где МБТ? Ну што, яшчэ паўгадзінкі. Паўгадзінкі пагуляем у танкі і пойдзем па сноўранерам трошкі. Мы супраць шасцёрак. Але цяжкіх танкаў навалам. Будзем усё ж такі па зялёнцы працаваць спачатку, потым, калі што, змесцімся ў горад. Штурмуем пасадкі. Тут няма пасадак, тут зелень маю на ўвазе вось гэтае поле. Ну што, давайте, хлопцы, уключайце святло. Каб яшчэ ляцела, бляха. І зноў. І зноў, 2 з 2. Так. У нас тут только я и крусадер, и все. И крусадер уже подставился. Вай. Чекай, их нехто повинен тут быть, мне подается. Ну-ка, ты бачишь меня? Не бачить. Не бачить. А тут? І тут нема. Так, там шкода, бураски, павляки, усяляки. Все, наше ЛТ отлетело. Поехал светить город. Хіба што другі таксама, так і ёсць. Паехалі адсюль у такім разе. Цікайце, хлопцы. Трэба адкідаць вось гэтага. Ну, да каб цябе чэрці дралі, ёбаная гульня, ну... Бля... Один з 3, ну як так? Боїся мене. Ой, о, поехал, проверяй. Так, нет, в этот раз треба 3 зарадзіць. Три, 2, 1, ну. Ёсть. Ёсть. Давай, Шкода, ты наступный, ну. 3, 2, 1. Не. Не едь сюди. Тут нема чого тобі робити. Альфа пройшла. Нечакано. Ти погляди на їх, а?
Так, я, конечно, ризикую, що сюди їду, але... Але... На. Не трапив, не трапив. А, я апошній застався, коли що. Ну що тут зробиш уже? Амаль що нічого. Ой, у War Thunder... Ні, я не гуляю. Дім, пробач, але War Thunder это ж Mail.ru гульня. Я у гэтым плане прынцыповая поскудь. Я не карыстаюся расійскімі ресурсамі і менавіта з гэтай нагоды я не размаўляю на расійскай мове. На стрымах я маю на ўвазе ў паўсёдным жыцці так, я расійска нармалёва карыстаюся. Але вось у медыапрасторы не. Не хачу, не буду, прабач. Девятки, девятки, девятки. А куды поехать? Мне паўсюль будзе кепска насамрэч. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Поедем направо, на дефолт, як кажуць. Паспрабуем там сапсаваць каму-небудзь настрой. Так, Батшат АП со мною и Кунцепанзер. А мы тут можем неблаго так накидать с этим хлопцем. На троих. Коли я и Батшат барабаны отдадим, то все, минус один танк одразу. А Кунцепанзер будет наши азатки прикрывать. А ну чекай, зводжуся. И ёсть. Неблаго. Уже один. Калі будзе прабіццё? Уже было. О, зараз полетело добра, калі што. Не тое, што ў мінулым баі. Ты што, бачыш адсюль 252-го? А як это? Ты паглядзі, як ляцець у гэтым баі. Не, на гэта не глядзі. Гэта выпадкова было. Так, так, так. Шарфутюр недзе ў горадзе. Гэта таксама тут недзе павінен быць. Давай, Куни, уперед, ну. Давай будем протискать, что стоять. Чуешь, не? И он те слепы, те глухие, я не разумею. Ты гляди, як целять.
Ах ты паскуда. Ай. Ну все пробил, слухай. Не то, что я. Ну так, я ведаю. У SnowRunner хіба що можна і п'яним гуляти, не то як цвірозом. Куди? Сюди тільки. Гэта ў танкі трэба быць, па-перше, цвірозам, і па-другое, яшчэ каб руки былі прамыя. А не такие, як у мяне. Хлопцы, дайте проехать. Ой, дякую, якія вы добрые. Ты, говнюк. А, усё, стал. Бля, альфа не полетела, блин. Холера тебе бери. Все, минус. И из 5-го вышел. Из 6-й продашься. Так, где гэтая патэха? 8. Я чекаю, коли ти перейдеш на Nightcore і включиш Panzer батальйон. Не Nightcore, Panzer батальйон, я так само не розумію, а в чим ти? Что это означает? Як усе запущено. Ну так, ну, що ти хочеш? Розниця поколению, розумієш? Давай, Бурасик, постоим, поглядим. Ферди. З'ехал, поспел уже. Дискорд подрубай. Обов'язково. О, не полетело. Обов'язково, зараз. У полові. Як і домовлялися, у полові. Все буде. Угу. Ну як ти гэта робиш?
Давайте уже протискайте неяк. А у нас -2, коли что. Ну, хлопцы, ну едьте. Ну что вы стоите тут? Так, 3-4. Яшчэ трошки выраўніваем, але 4000 хп розніца. Такое сабе. Пуш-пуш, ну ти бачиш, колькі їх тут? Пуш-пуш. Ех. Треба сюди заїхати, мені подається. Дзе ён стаіць так. Ось ён дзе стаіць. Яшчэ раз, добра. І бурасик собі обнаружил ці не? Не. На ходу. Холера, вось гэта подкрутка. І зноў лік говно 7-9. Лепей бы вяртацца, калі што. Але там ёсць скорпіон, які дапаможа. О, іх фуловы браск. Ось гэта паляцела, ёлы-палы, амаль што не прабіў. Што, паспрабуем у захоп, але ў іх і ебер ёсць, і бурасик ёсць. Ебер у нас на базе стаіць, добра. Чарапаха, ці яна стрымае, ці не. Три ў 4. Мне падаецца, вось тут павінна быць гэтым Фердинанд іхні.
Ой-ой-ой. Нешта я дезорієнтувався. На що ти сходиш? Ну давай уже подставься. Юангар. Не поспел. Ну і ладно. Виглядаю як Донбас. Терикони і так далі. А я не был на Донбассе, коли что. Холера выгадает, с чем поравновывать тут. Я, коли что, могу только поравнать с этим, с Солигорском. Я там был. Так, МБТ. Ну что, яшчэ бой апошнім. Так, як заўсёды, мы поедем тут налево. На МБТ. Да неблагі танк. Нормальовано ім атрымліваецца яшчэ адгульваць. Толькі ў мяне узнікае, хіба што не. Мне таксама трансляцыя абарвалася. Але я гэта перезапусціў браузер. То хіба што ўсё нармалізавалася. Ну что, кто будет тут? Никого нема? Что? Бурасик по центру, ты гляди. Забывся, что на СТ гуляю, лишь что на ЛТ. Слухайте, нікого нема. Адзінае, я разумею, толькі вось адсюль ніхто будзе свяціць. Так і ёсць. Ну зараз ты назбіраеш усю поўніцу, поўныя кішэні агурцоў. Не, глядзіш, ты яго не атакуюць, як так? Дзе ж ты там быў? Дзе ты свяціўся? Чакай, я бачыў. Ну.
9-3. Enemy armor destroyed. Один шот. Что? Что за бой такие? 2. Armor is damaged. Toxic fire. Enemy vehicle destroyed. А до якого шальняка? Що ти маєш на увазі? Ух. Это было страшно. У меня аж ну кресло хрустнуло. Бляха-муха. 750 альфы пролетело. Над ухом. Эх, да ядуть без меня. Саранча, з'їли все. Добре. З танками на сьогодні все. Як завсёди понеділок ён тяжкі. Трошки ідзе тяжко. Зараз ми пойдем з ВРВ погуляємо у SnowRunner. Калі вам гэта цікава, то заставайцеся. Так, а я зараз пойду запускаться. Ну, докладнее менять. Менять. Треба буде додати новую сцену, коли што гэта ж іншае окно і так далей. Так, дзе гэты Discord? Вітаночки, привітаночки. Вітаю тебе, шановний. Як твої справи йдуть? По криху. Я зараз тут думаю, як це все зробити, каб яно запрацювало. Це буде не вельми просто. Ти маєш на увазі кооператив? Так, кооператив. Так. Ага, я покуль налади роблю для сцени. Ага. Так. Ты мне яшчэ раскажы, ці ведаеш, тут ёсць гэтыя аўтарскія правы У плане. на музыку. У SnowRunner? Угу. Я лічу, што ёсць. Там яны выклалі ўсе гэтыя трэкі, але яны нідзе не пісалі, што for public use. Так што я лічу, што тут будзе платна. Так, у такім разе трэба будзе ўсё гэта. 15, 12, 11, добра. Я на сеттингі. Аудіо 0. Так, осталось зразумець, як тут прылучацца адзін да аднаго і ўсё паедзе. Так, хіба што я гатовы? Старт кооп, типа, трэба выбіраць ці не? Так, старт кооп. Першы слот. Нема ніякіх гульняў, не. Хіба што Не, так стварыць трэба? Ты не можаш выбраць? Нічога. Ну, так тады стварай. Стварай зноўку будзеш.
Хард режим не ставь. Хардмод. Так, Нет, нова тебе кампанія рано. ці нова гульня? А в чим разниця? І без усілякого Но- розуміння. Новая гульня. Да, блядь, что это такое? Куда ты меня упер уже? То. Чого? Вот, new campaign. New New campaign. campaign. О, і тут слот мається, добре. Все. От. Так. Лепшу новую кампанію, тому що я гляжу на New Game Plus. Тут багато гэтых налад. Добре, добре, добре. А тут навчання ніяке у мене пошло. Так, проходь. Мапу поглядеть. А, стоп. О. А, все. Все, зрозумів. Все, я зрозумів. Ніякі вишки невідомі, а ось хіба що це... Ні, ось я. Ось Так, я. все. Прожми Escape. Ну. Зараз. У меню. Вийти в меню, так? Так, так. Далей. Так, і там буде керування суполкою унизу. Там будуть всякі те саме там протягнуть код, налади. І там буде управління. Content library. Суполк. А нет, тебе тільки фотомод. Топ. А, ти ось на гэтай маєш на увазі у самому низі, под Exit Game. Так, так. Тебе вийди в меню тоді. Ну я не ведаю. А ти не можеш старається мене запросити? Чи ні? Я могу, але ну ти будеш там. Ну, у мяне ўсё зроблена на гэтых мапах, а тебе на іх трэба там шукаць і машыны, і то і сё, і рабіць багата чаго. Угу. Таму, ну, гэта лепш цябе зрабіць. Так, main меню. Ну, тебе хутка грузіцца. Бачиш, нешта я вибираю, і you need to unlock a garage before Так, proceeding to старт кооп. І кампейн. Вось, все. І нічого не працює. А чому? А тому що він Що- просить, щоб я відкрив гараж ніякий. А потім уже у Макс полегшало. Ну тоді просто continue. Ти зробиш ось перші гэты кроки, адчыніш гараж і ўсё будзе добра. Да. Тебе трэба Все трэба было просто. соло пагуляць. Ну, хто ж ведаў-то? Я ўвогуле гэта першы запуск гэтай гульні. Першы запуск увогуле, я першы раз бачу на свае вочы. Ну, А, то Давай, поехали. Путенько. покатайся пакуль што так, соло. Ой, тут мне яшчэ і хендбрейк трэба здымаць, усё мануальна. Так, у гэтым сэнс. У гэтым, каб заябаць. Да? Так, Ты- я ўсе гэтыя падказкі, я буду мінаць іх, таму што ты ў мяне Скіпай. ёсць. Скіпай. На Е прожми, каб уключыць поўны прывад і ўсё, паехалі. 4 колы, добра, добра, добра. Left shift, яшчэ... Прывад гэта мануальна пераключэнне перадач. А. Лявей крыху бяры. Чаму, па багне не трэба ехаць? Не, ну а ў чым сэнс? Ну, Так, чакай, хвілінку, я вырублю музыку, таму што лічу, што яна не патрэбная тут. зараз не. Ну, усё, так, вяртаемся. Давай, пагналі. Але яго носіць управа-ўлева, нібы ён па льду. Ну, таму што пакрышкі такія. Так, нам куды, управа?
Ой, так, зараз я... Нам, Так, не, стоп. нам прямо. По мапі, куди тут їхати? Не, нам наверх. Во, Ну, сюди. не на мост. На мосту, бачиш, нема. Мост треба буде побудувати. Ти їдь по шаши, там зараз... Там Мгм. все образується. Нормалізується. Тут 55 обмежування, а ми кольки їдемо? А тут навіть пофіг. спідометру нема. Не, ты нажми единичку, то есть один прожми, Нажав, натиснув. бачиш, все есть. А, ось тут спідометр. Ён працує, Ну добре, гэта ми... Так, чекай, тут перекрито. Нам треба ніяк зліва вправо. Есть, просто пробивай это все, это такое. А, ось Это воно так. що. Геймхак. Да, это... Только, ну, не давись. Ось, все. Аккуратненько, ближай до правого боку, и все, Нормас, почему, едем далее. Все так и задумалось. Всё. Заедь Просто- на АЗС, дозаправся, ось прямо, керуй. Тут є ще й до заправка є. На кой халеру я не Так. можу. Так, на С. Так, Давай. це прожимаешь и все. І на F. Все, F, да. Так, все. F, дозаправився. Поїхали. 80 кропелек маємо баку. Поїхали, що стоїш? Так, все, назад отъезжай. Мы зараз с тобой поедем по крыху вперед. Шукаю. Escape прожми. Выйти из заправки. Ой, ёб твою налево, на что эскейп? Ну, А так нельзя поехать? Не, это что, направо. Направо? Чому? Направо. Крыху назад, от там перед АЗС-кой був з'їзд з ворот, ось у яго есть. Альбо можеш так просто ехать. Прям ось. Праз куши, праз гэта ўсё. Не, я не хочу. Вось тут, по этой стежце? Так, але бярыся бліжэй да левага боку. Так, Ці чтоб правага? ты тут да левага, чтоб ты ў бол... Ну, ўжо правага, каб ты ў балоце не утопіўся. Не увязнуть, добре. Давай. Бляха. Всё, Так, аккуратно. чекай. Треба мишку змінити. Сенсорику. Бо занадто вже крутить. І ось зараз до вишки їдь. Все буде добре. Так. Все, чик. Чик, Капздец. зняємо все. 50-40 Так, всё. ёсць. Так, ну гэта експіріенс, але ти хутка його наб'єш. Глядzi зараз на мапу. Там яны тебе таски видадуть. Ну, типу, ось це, апгрейд. Ось, так, так вони. все, да. Ну, а за апгрейдом потім з'їздиш, він А безпонтовий. Де А наш нам гараж? тебе зараз треба до... Не, все не так просто. Зараз їдемо поза грузовиком. Бачиш, каля тебе, ось Так. криху зверху, трак. Ось став отметку на його. Так, отметку правой кнопкой. Ось Мгм. так. Все. Переходь з... Не, это Так, по дорогам тут есть, по шляху ездить не обов'язково. Ти тут зрозумій это. Все, рушим. Ось сюди, так? Так, да. Руш, але, ну, не заїжджай на дорогу. Бачиш, вона все така багнючая. Ну. Так. А тут по узбочині більш-менш лепій. Так що ось. І по Іха! криху спускаємося. Лівей берись, так, по узбочині, і все. Трошки знесло. Криху. Все, їдемо далі. І зараз можеш наліво на промки просто прозрез фігачить і буде добре. Пробач, якщо я на свою брудну морду глядів. Нормально. У гэтым сенс. Зараз ти відкроєш перший такий добрий грузовик. Але, ну, не треба їздити по гэтым самим, По колеї. налево. Не треба. Лівей. Ось так, по узбочині ти доїдеш до щастя. Чекай, тут треба вправо хіба що. Норм. Ось, все, наближайся до грузовику. Зараз він тебе відчиниться, у тебе буде твій перший GMC-шка. Як во всіх нас був. І все, поїдемо. Ось, все. Так, пересісти. Ой, як там пересісти? Ві. Зараз, Хіба що на Ві було.
Так, Не. на V. Так, на V нажми, там буде Change Track, злева менюшка открывается. А де моя, Бачиш? чекай, да, бачу, але де курсор? Нема? Поспробуй гэтымі повыбирать. О, вось, Ну вось. так. Ты ж там все выбираешь, все. Change Track, і так, на GMC-шку. Куди Ну да- все. Куди далі? Так, М і злева меню, ось бачиш, там восклицальник стоїть. Ось прожимай туди, там Кличник? контракти будуть. Так, Ось. зверху. Мгм. Ось тут. Так, все. Steel River Township, що пишуть? Так, треба доставить. Ага, металевые балки і дерев'яні дошки. Все, зрозуміло, Сюди понімаємо. треба. Так? У местечка, так, все. Зрозумів. Прожимай пробел, Activate Ой, мать моя і жінчина. поїхали. Так, тут все. Бачиш, яно просто написало, але ми зробимо по-хитрому. Що ти зробиш хитро? Ми зробимо ще по-хитрому. Їдь, рухай до містечка. Ну, здимі з рушника. Ти Та, що? блядь, заєнчили. ви що? Пробел. Все. Это безпечные рухи Так, повинны быть. нам треба вліво хіба Наліво. що, ну. Налево, так. Ну там по дороге будешь ехать, буде бачно. Давай. Жми. Все буде добре. Все, яно рухається, і гэта головне. Аня пытается, гэта у меня скайп, ты маешь на увазе, где мы созваниваемся с ВРВ? Не, у Дискорде. Гэта типу скайп. Ну, аналогічний, так. Яшчэ один типу мессенджер. Так, мы у местечка доехали. Так, зараз заїжджаєш на склад і все буде добре. Все буде добре. Зараз загрузишся металевыми балками. Тихо, ты не разбей наш этот грузовичок, а то Та халі разом нову буде купим. сумно. Ну, то не падчас навчань. Так, ти можеш з гэтага боку проїхати наскрозь на гэты склад, але ўжо ты все, едь далей, зараз там налево поворот буде. Ну! Ну, акуратней. Ось, все, заїжджай. Американці яны такія, ну. Складано на їх поворачувати. Так, Цшка, Так, це. Фка. Ось, все, загрузив, поїхали. Чекай, мапа. Ми- Так, тебе зараз. Ну, ти пробіл то прожимаєшся, закривай гэта меню з погрузкою. Зараз мапа. Гляді. Бачиш лісопілку? Лімбер, ну. Вось, тебе треба їхати туди. Просто їдь зворотним шляхом до лісопілки. Там ми витягнемо причеп. На причепі вже є дошки. І ми гэта все повеземо по дороге до мосту і заразу відкриємо мост, і потім поїдемо відкриємо гараж. Ага, окей. Все, зараз все запрацює. Так, наліво і зараз прямо. Мне падаецца, я гэткі грузавік бачу в одном фільме, Ага. дзе хлопцы тушылі пажар на гэтым, чакай, на. Не, Там была нафта. Там гарэла нафта недзе на скважине. Може бути. Ну, GMC-шка зараз направо. GMC-шка вельмі такі папулярны ў гэтым сэнсе грузавічок, платформа, то есть тут мы будем потым адкрываць з табой больш модуляў для гэтых всіх грузавікоў, ты можна зрабіць з яго ну, типа машина пажежніка, то есть гэта ўсё. Трымайся бліжэй да абочыны, тому што тут можна застраць.
Я Яшчэ і табе... дождж прыйшоў. Ну, А тут так, мяняюцца ўмовы і таксама і дарогі, ці не? Ну, дорогі не вельмі змяняюцца, але вось там з цягам часу будзе змяняцца дзень, ноч, там дождж, сонца. Ну гэта я памятаю, Так. тут больш цікавіць іншы. Так, глядзі, акуратна зараз заязджай, просто вельмі акуратна, вельмі уважліва. Адкрый мапу, паглядзі, дзе Мапа. там прычэп той стаіць. Ну недзе Ось. тут далёка. Приблизь колом з подмышки. Можна наблизіць мапу. Можна. Ну, гэта трэба сюди. Вось, бачыш дзе? Табе Ну. трэба пад'ехаць вось да гэтага перакростку, развернуцца, кінуць лябёдку на гэты прычэп і выцягнуць яго, таму што калі ты заедзеш коламі туды, ты ўжо туды не выедзеш. Ага, Зразумеў? да. Будь вельмі такі акуратны, уважлівы. Ну, як вось праязджаеш уперад, бачыш, якая багна тут. Все, праязджаеш уперад крыху. Все, разворачивайся крыху назад, просто крыху. Ось чуть-чуть, ось так, все. Яшчэ, все, стоп, добра. Прожимай лебедку. В нажми. Ну В, вот, там буде ось так лепей. Так. В, і там буде... Стоп, Took unlock, remove, recover, stop engine, change track. Так. І гэта все. Так, секундочку. А, я зразумею. Так, чуєш просто гуки со скайпа. І прабач, не заўважыў адразу. Эвакуація заправить. Сапраўды скайп працуе на фоне, А, бо всё. з'явіўся праект. Давай. Глядзі, бачыш кропкі такія шэрыя Ну, на машыне з'явіліся? Ось нажмі на яе. а як? э, Мне нема курсором. курсору. А ось, з'явіўся. І цягні. А, не дастаем. Так. Трэба ехаць Мгм, глыбей. дрэнна. Яшчэ глыбей, але трымайся бліжэй да сталба, каб ты поўнасцю не заехаў у гэту багну. Поняў? Угу. Понял. Все. Шик. Отъезжаем. Не, все, он стаіць. Куди він стоїть? Все, зараз поїдемо. Так, тады што? Тады пад'язджай збоку. У сэнсе. Вось тут? Ось правей за столбом, вот там, дзе есть пень гэты і знак. Ось ты гэты забор можаш разрушыць. Давай. Руш перад. Demolitions Missions называется. Так. Ты можешь подъезжать ось тудой. Крацей, Просто за ты- своей сракой я разберу гэты забор. Так. Плот. Так. Так. Ты плот разбурыш, все просто едь, і все буде добре. Е, Так, все, ближей. Так, всё, все, хлопець. добре. Стоп. Все, зараз подрубай лебедку. Где зновку? Ось. Просто кликни мышкой, і воно з'явиться. І Ось, F-ка, так? всё. Так, і все. Просто тяни, просто F нажми, каб яно підтягнулося. Вийди з вийди з меню і зараз тягни. Ось, все, ёсть, движ, ёсть. Все. Яшчэ. Ось так, Не, все всё. добре. Зараз закривай, прожимай R. R-ку, потім. Отпусти R, отпусти Мгм. лебедку, зараз V, і там буде причепить причеп Attach. V. Угу. Ось, все. І за нам зараз куди? На мост? Так, руш прямо. Ось, бачиш, тут така дорога уздовж берега. Ось, так, по Ось ёй гэта ці рушить. ось гэта? Не, ось та, которая вядзе до гэтай шашы, ось тут. Так, Мгм. там рэчка мала, гэта ўсё херня. Поехали. Ты правой кнопкой можешь уже по існуючаму вось гэтаму шляху добавлять кропак. Так я вже Маршруту. робив гэта. Вось, і все будзе добра. Так, але памятай, па узбочыне, тому што ў каляю ты можаш яшчэ застраціць, цябе не хопіць моцы у рухавіка, каб выцягнуць. Мгм. То есть тут ты будзеш потым адкрываць новыя рухавікі, яны будуць больш моцныя, каб возіць больш важкія грузы. То есть там все продумано. Все прадугледжана.
Ну. Крацей, прибач, я тут Ані откажу, бо сьогодні раніцей просто проект новий намалювався. І там движ і ідзе, і завтра ўжо пачнецца нейкая праца. Ідзе варушняк. Ну, то бок там і людзі ўжо ёсць, каманда ёсць, трэба толькі з імі павырашаць пытанне. Вось. Карацей, увечары я табе ўсе дэталі распавяду, калі ты жадаеш, а так. Пакуль няма чым дзяліцца. Таму ты чуеш скайп, бо там людзі размаўляюць. Так, нармалёва так цягне ўгару, слухай. Ну, Але, ну, будзе асцярожны. Зараз табе просто 20 минут гульнявога часу зэканомілі. Потому что не ўсе ведаюць, што можна вось так вот прыехаць, узяць гэты прычэп і направо- адразу ўсё налево. налево ехаць, так? Так. Всё. Всё, асноўныя колы каля шашы. Так, трэба ўлева. Так, на мост едем. Так, зноўку гэты квадрат. Так, до зоны разгрузки і зараз все. Разгружаем. F-ка. Construction Simulator. Так, нет, тут все есть, я тебе кажу. І зараз другая стадія. Так само прожимай С. Зноўку і... С. Понял? Все было прадугледжана. Бачиш, у дві стадії штосьці може будуватися. Калера, ти розумний. Тут з металла, бачиш, гэту ферми поставили, а потім вже все, раунд. Поїхали, зараз рушим прямо. Ти кажеш, з металу зробили мост непосередньо, а з древна, я так розумію, ми асфальт зробили. Так. На стіл поклали. Ну тут асфальт. Бля. Ну ладно. Покрасили, просто покрасили одразу. Фарба була у так, багажнику. Зараз на... Так, зараз прожми гэта все, там... Так, а куди ми їдемо ввогуле зараз? Get to the garage activated, направо. Ось. Налево не едь, направо руш. Одразу я тебе так ось скажу. тут, да, так? Так, руш направо і прямо. Не доїжджай до вишки. До вишки ми потім доїдемо. Ти зрозумієш чому. Ну і пам'ятай, дерева твої сябри, тому що за їх можна зачепитися і витягнути себе на лебедку. Гэта я вже бачу, не однойче. Просто пам'ятай про гэта. Можеш на L фари подрубити. На що? Тут так все бачно покуль що. Ну, добре. Шліфує. Ну, типа. А право, лево, прямо. Лево. Ну, зараз весь час прямо. Гараж. Ну і все. Все, берись лебедкой. Я тебе зараз потлумачу. Збоку справа. Не, другого раду кропки. Бачиш шера? Ось є спереді на морді, а є справа посередині. От від їх тяни і вперед. От справа, так? Справа тягни і ось все до самої дальньої. І все. І зараз витягуй собі. Все. На F-ку, да? Чи куди там? Так. В, закривай функції і поїхали. V ангельську приймай, все, пошов, тягни. Все, дерева твої сябри, просто пам'ятай про це. І ближай до обочини їдь, і все буде добре. Все, зараз реліз вінч, все, тобі вже більше не потрібно. Ну, отак от акуратненько зараз ближай до лівої збочини. Перемішайся. Ні, ну давай, ну трошечки, ну. Гэта база. Все, робіть те ж саме, чіпляйся за стовп. Ось, так. Все, рухай далі.
Будзе вельмі цяжка, просто прычэп пакінеш. Бачиш, ужо асфальт ёсць, всё. Ну тут хіба што лягчэй павінна быць. Ну так, будзе 100 метраў лягчэй дальше. Зноў балота. Звычайна. Ну не то, што зноў балота, но будзе вось такое. Бачиш, злева ўсё ж такі, ну не балота, гэта просто затопленая Мгм. ферма чай. Ясці. Так, все добре, я бачу. Ну все, весь час прама, нікуди не треба поворочувати, просто є прама. Мімо каменёў там. Так, праз камяні, там просто проезд у гары буде. Правей до правой обочины. Угу. Все. Рухаем, зараз все буде. Бачу, що гэты значок з'явіўся, що там гараж. Не, не Близко. бачу. А, ти маєш ось гэта? Злева там з гэтай, з лупой. Чекай, що тут такое? Куди я лезу? Где? Похер. Похер? Мы смелые. Похер, мы смелые, мы проедем. Ну, як скажеш. Ну, у самым горшым выпадке, ну, отчепишь причеп и поедешь далее, ну. Кого это? И так, это осторожно. Давай, чапляйся. Дерева заезжать, давай. Все будет добро. Нават, ось бачиш, коли у тебе просто одно з колов, які заднє, будуть чапляться з грунт, ти будеш рухатися. Ну все, ось ми тут приїхали до гаража. Ти нават приїхав. Ти зараз і нову машину знайдеш, і чеп ми зможемо продати. Він тебе вже не спотребиться з більшого. Все, направо заїжджай. Сюди или туди? У люби можеш заїжджати. Ну, можеш уже тут заїжджати. Нема ніякої розниці. Все. Тут ще флітстарчиків 2070. Так, все, ми... Все, так, добре. А от чіпі причеп. Так, як його нове. Detach. Так, Detach трейлер, все, під'їдь на эту зону поліпшення. Ось все. Це. Get upgrade. Все, добре. Гэта для флітстара апгрейд. Ось для гера. Да, для того, что злева. Так, все, заезжаю в гараж. Все, заезжаю в гараж. Зараз там тебе хутка потлумачить, что як робить, и все. Давай. Так, пробел, G, Global Map. Все, G, который grenade. Вот, все, бачишь? Please travel to Alaska. Вот, все, сверху мап регионы. Так. Ось можешь проглядеть, сколько их у тебя. Ось, гэта 3 базовые. Ось, Кола, Юкон, Висконсин, Амур, Дон, Мейн, Теннесси, Глейдс, Коламбиусе. Алматы. И все. У Алматы это уже у бегучем сезоне. Unavailable. Да, треба набывать. Мгм. Переключайся на Аляску. Прожимай далей там на Е альбо на Q. Не, а яны сквозные, можно было не отлистывать. Крутить, туда. ага. Всё. Аляска, ось прожимай на мапу. Мапа, Ось, що ти маєш на увазі? Northport? Жми на Е. Ну так, Норспорт. Угу. Все, прожимай ось пробел, скипай это все дело. Прожимай на гараж. Нажимай на його. Альбо на мапі, альбо ось тут у мене. І Enter. Угу. Все. Тебе навчили, як переміщатися поміж регіонами. Окей. Що далі? А, тут свої є ще тягачі будуть. Так, то бок на кожній мапі свої Конечно, тягачі. тут усе буде. Тут усе буде, але ти можеш їх перемішати. Вертаємося. Так, empty slot. Так, да, всі машини тут. Вертаємося в Мічиган чи ні? Так, все, зараз повертаємося в Мічиган. Мічиган, прожимаєш Куди і... мені? Так, fuel station. Не, забей на гэта все, гэта просто подказки. Вертайся до гаражу. Я лічу, що гэта вже буде все. Справа. Де тут іконка? Можешь у менюхи выбрать Buildings. Мгм. Слева Buildings и Enter прожал. Все. Все, я лічу, що зараз можна буде уже і
коопчик рабіць. Все, выходзіць в меню. Кооператив. Так, выходзім в меню. Контент ці куди? А, Не, нема чого. return to main menu. Ти Return to main menu. main меню, там кооп ствараць Ага. і выбіраць Так, гэтую. так. Гэты слот. Ну, я лічу, што зараз ужо павінна атрымацца 100%. То есть мы Кооп, ўсё зрабілі. Black River. Похуй. О, create. Похер. Create game. Private. Private. На двоих пакуль што. Так, все. Прожимай старт кооп. Зараз паспрабуем. Ебой. Нешта ёсць. Так, escape. Жми escape. Угу. Просто escape. І Manage party. Manage party. Так. Все, і Ось так. invite enter. Invited пише. Play game. Блять, я гружусь туди. Куди ти грузишся? Все, мы грузимся до тебя. Рамка одна. Да, похер. Вот это ваш кроссплатформенный режим. Халера, 5 чоловік сидять і глядять, як ми тут Ну, сексом да. займаємося со SnowRunner. Так. Мне бухгалтерша написала. Я уже нервуюсь. Ну, у нас 15 хвилин, коли що. У нас все равно часу нема. Не, я до другого там. З доброї нагоди ГТ люди не пишуть. А може і пишуть, що зараз удоведаюсь. Будеш розказувати. Вон, Аня у нас експерт по гэтых справах. Коли там бухгалтери її пишуть, це завсюди некая срака. А, Долучився. Все, зараз позіграйся. Ти опошній раз Де? сказав не грась, а грац. Бо є такий город. Грац. Грац, да-да-да. Грац, рагац, ось гэта все. Куди ми далі? Так, я куди хоч, зараз пойде вирушняк, я тебе так скажу. Осталось только найти, над чим я буду блендаться. У тебе не включені модифікації, все зрозуміло. Ну, мені ж модов нема, ти нічого не скидав покуль. Ну, гэта так. Ну, добре, крокодила потестим. Покинув. Так, ну что, где ты там? Выезжай с гаражу, зараз поедем на пригоди. Не розумію, тут мені повіс у гаражу і куди виходить, тут не розумію. Так, стоп, ти почекай. М прожми. М. Ти може не у тим гаражу. А холера його відає, ну. Ні, ти усе у тим гаражі. Так, ну добре, тоді б нажмі на Fleet Star. Так. На Fleet Star пересядь на його з гаражу. Це повинно отриматися. Так, селект. А ось він. А чомусь не селектиться? З усім? Ще раз. Ні. Клікаю, а нічого не відбувається. А погляди, у тебе у гаражі есть машини там чи що-небудь? Track Storage, GMC-шка есть. Ось, садись на її і вирушай. Так. Окей. Але ти повинен, змогчи пересесть на гэты Fleet Star. Не ведаю. М. Де ми? Ну, нават я можу на його пересесть. Ось, гэта Крокодил. Fleet Star F2070A. Слухай, Крокодил гэта я. Показывает, что Chevrolet на том самом месте, где я его знайшов.
а не каля гаражу. Да ну нахер. Ну. Только Ну, не, это Шевик, а не GMC-шка. Шевик это Шевик. легковая. Ага, ну так. Не. Думаете? Да что за холера такая? Я ні холера не працює. А, ну все, Так. говно гульня. Блядь. Чого так. не працює? Чекай. Ну, в смысле, Чому? ты повинен. У тебя повинна быть мовчи. Ну так просто сядь на GMC, выедь з гаражу. Так. Я на GMC, Ой. так? Ну все, лив гараж. Лив гараж. Кнопка злева, блядь, Всё. великая просто. Сука. Бля, ура, яно працуе. Пад'язджай бліжэ да гэтага сама да флітстара, садзісь на яго. Зайдзеш на ім у гараж, ён адрамантуецца. Ты паставіш на яго поўны прывад і паедзем. Чекай, що треба знайти його. Едь за мной. О, бля. Вон там справа Мгм. ад цябе. Пад'язджай да яго, праз В, змяніць, перасесці і садзісь у флітстара. Так. Ченджим. Так, ось, все. А он пише, що зламаний. Не, С прожми, move to гараж. Так, кастомайз. Все, так, зараз кастомайз і там будуть варіанти. Погляді, які енджини. А, ну ніхіра нема. Тады спускайся вниз, там буде AVD, All-Wheel Drive. Угу. І ось вибирай, бачиш у тебе РВД, Engageable. Ось гэта, і нажми Enter, Install. Угу. Все, у тебя есть полный привод. Зараз Tires колы Угу. над лебедкой. Что у нас есть? 42 UHD3. Придбай себе. Ось, так. Purchase. Угу. А ты продай. UHD1. Нажми на их. И ось я зверху, бачиш? Все, и Так, sell. так. Все. Виходимо. Зараз, не, униз и сноркель. Там, ладно, пофиг. Я поехали. вийшов. А там не буде великої води. Поехали, мы зараз будем отчинять одно, другое, третье. А ты можешь навод день ночь скипнуть. Поехали. Так, О, фары фару подрубил. включу. Ну. Все, поехали. Куди? Налево. Летить, подрезай, боже. Чомусь у мене підгрузка була. Ну, у меня так само. Ну, бачиш, шторм тут всі справи. А в сенсі шторм, це типу зараз шторм іде? Ну, тут бачиш, у нас за гэтай погоди може інтернет просядати. А, ти маєш на увазі менавіта гэта падвышэнне. Так. Так, ты як што скажеш, ці, ну, добра. Блять, мы не настроили табе машину. На што її настраивать? А тебе потрібно було, каб у тебе був грузовий борт. Вертаємося? Не, вертай, не, просто В і евакуація у гараж. В. Evacuation. Там буде. Нема. Трак, карго і гэта все. Де? Recover. Recover. В і recover. Рекава, окей. Знову кастомайзимся і далі куди лезем? Кастомайз у самий низ, фрейм аддони. Фреймадони, добре. Так, шукай. Flatbed. Бля, у тебя на flatbed грошей не хапає. 3200, 4200. Тебе треба виїхати і продати причеп.
А можа ведаеш што, зайдзі у там дзе пофіг едзь прадавай гэты прычэп. Ось прычэп там дзе ты каля гаража яго пакінуў. Чыпляй яго і вось бачыш, у цябе магазин з прычэпамі. Ты яго вось прывозіш сюды і прадаеш нахер. Покупаеш сабе флетбэт і мы едзем тварыць дзіч. Да просто лебедка яго вычапі. Да і ўсё. А можешь так Сенс. подъехать, зачепиться. Ну, да, будет складано. Ці яно атэч? Оно не зараз не заатечится. Ты Чаму? бачишь, где ось Ён. черная кропка? А тебе она повинна быть дзеля фаркопу. Подъезжай справа. Улево выкрути колеса. Зараз управо выкрути колеса. И едь назад. Ось бачиш? Ось. Стоп. Все, зараз заатачиться. Куди далі яго цягнуць? Ну там справа от тебе будет магазин причепов. Так, крыху назад. Ты отчини мапу и просто прожми Т некалькі разоў, може спрацуе. Буде настане день. Т. О, до раніцы, не на вечер, а на раніцу там на. Ось я зрозумів. Т. Так, Ось, куди? все, ось так полепей. Руш і зараз налево. Але не одразу, дай там причеп проехать і все, налево. Ось там, бачиш, это Ось зеленый. гэта жоўтая, так? Ну, да, желто-зеленое такое ось. Все, подъехал. И С трейлер стор и продавай его нахер. Так. Листаю, унизи он 10 повинен быть. Сервіс, трейлер, не. Еще выше. Вось. Бачиш, я надмечен с шерым таким иконкой. Ось, все, sell. На Армаз 3400. Мы в плюсе. Да можешь просто рекавер кожен раз жать, это будет долго, потому что ты отсюль не заедешь у гараж, это треба только с того боку заезжать. В рекавер. Як гэта цяжка. Да, тут все, кастомайз, можешь шноркель поглядеть, тебе дадут тебе поставить, вот сноркель. Сноркель. Флетбед, ти сказав. Так, флетбет для початку. Purchase. Так, все, добре. Можешь пейнти поглядеть на эту машину? Повинны. Ладно, пофиг, поехали. Потім. Це вже давай потім. Спочатку у нас залишилось всього 5 хвилин. Що можна зробити за 5 хвилин? Нічого, поехали. Просто руш до мене, там де я стою, ми зараз поїдемо, підберемо ось гэту мішен, упавший леп, Угу. і все, ми далі подвіжуємо. Поїдемо на Ворушняк. Ну, все, рухается. Ты подрубил полный привод? Ну, О, я... не було. Так ты подрубай, Уже. покайфуй. Все, наша ретро-колонна рухается уперед. Ну, сапраўды ретро-колонна. Ну такое, ведаєш, два гэтых. Яці, куди тебе несе? Need for Speed на мінімалках. На грузовиках, так. Де там Мішенс? Куди нам їхати? Руш прямо, там потім буде перекросток, на ім направо заедеш, підберем місію з гэтай упавшей леп. На скрижування направо. А скрижування так, буде так. нормальовувати некое такое? Асфальтово, там де асфальт. Тільки там, де асфальт буде.
прыемненько ехаць, так, на гэтым самым, Ну ён на лёгкі. поўным прывадзе. Ну, ён лёгкі, ён нармалёва так гразь месяць. Ну. А это яшчэ ў цябе вельмі дрэннае кола. Так, Калі так паглядзець. тут Направо канчаецца едь, асфальт. направо. На грунт трэба з'язджаць, добра. Нема грунт. А не, так, не грунт. Просто брудная дорога. Ось, едь, там будзе мішн. А я бачу вже, гэта леп повалено. Все, Мгм. пад'едь і активуй яго. Усё, активація. Це активувати. Що яны просять? We Start can't get tracking. Не, X прожми. X. Вось, конкрет блокс і металёвыя балки. Поехали, заберем хоць металёвыя балки, вяртайся до мяне сюды. Чекай, Так. як тут розвернуться, ці можна, ці нельга. Ну, можна. Неяк можна. У крайнім випадку гэта мажліва. Я тут трошки знаки позношу, як звичайно. Это нічого. Я розберуся, як їхати. Подъедь до меня на скрыжевании и остановись, я тут кое-что зроблю. Сподіваюся, ти, Подъедь, ближе. ти не забереш цнотливості моєго грузовика. Я докину тебе топливо. А, ти типу поділився то паливом? А, Так, ти ж ну, паливна станція. Ну, я с собой тут вожу нормас, так как было. Полетели зараз в город, загрузимся металлом, а потом вирішим з блоками, як бить. Слухай, давай ми все ж таки скончим. 13-12 у мене вже треба збиратися. Ну добре, давай тоді до АЗС доедем, Угу. бо она тут уже просто за поворотом, да и все. І хейралер, бу, ти бачив, як полетіло? Ага. Фізика, йопта. Да, тут прокачано. Так, все, на місці. Все, можеш під'їхати, зробити там фотку про фоторежим і все, в наступному разі буде за заставку. Так, чекай. Треба капити у ліс. О, Ну, так. о. Саме то. Де фоторежим? Мать його. На П? Так. Там есть режим свободной камеры, и все будет добро. Ебать. Я зробив про віндовський. Я тебе скину. Добре. Все, добро, что оно уже хоть стартовало, мы разобрались, як гэта робить, так что вось, ты будешь инициировать со своего, а мы потом будем... Домовилися. Добре. Домовилися. Давай, дякую велике за уділ. Да, побачень і зустреч. Все, Зустрінемося знову Пока. трохи пізніше, покуль. покуль. Дякую всім велике, хто був сьогодні на стрімі, дякую всім велике, хто буде глядіти це у записи. Звісно ж, я додам усі гэты деталі трошки пізніше, нават за SnowRunner і так далей. А на бягучий момент, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. На сёння мы скончылі, сустрэнемся заўтра і пакуль. До завтра.